Гарадзенка, конечно же, мы не можем прамінуць гэты важны факт у яе біяграфіі. Мастачка, якая пераўтварыла беларускую вышыванку крыжыкам не толькі ў мастацкае выказванне, але ў публіцыстыку і ў глобальную акцыю салідарнасці з беларускімі палітвязнямі і пратэстоўцамі. Ну і сюжэты, вышытыя на кашулях, вы маглі бачыць, ну, напрыклад, у Владимира Зеленскага, украінскага прэзідэнта, вот там аўтазакі, вот это вот все. Вот такі ёсць факт таксама. Руфіна, таму я вяртаюся да таго, што я тут разглядала. Так. Ты прынесла свой манументальны праект «Світак». Так. Сага пратэстаў. Так. Сага пратэстаў. Гэта 7 метраў сапраўднай беларускай вышыванкі. Выжыванкі. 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 Это все руками, так? Не-не-не, гэта машынная вышывка. Гэта машынная. Ведаю, што, Руфіна, ты сама ствараеш вось гэтыя праекты. І мы іх вышываем. І каго мы тут бачым? Ну, гэты праект «Сага пратэстаў», дарэчы, так спалучаюць усе працы, што я рабіла як бы дакументацыю пратэстаў у 2020 годзе. І менавіта гэтая сага была зроблена для выставы «Кожны дзень», што адбылася ў Киеве ў 2021 годзе. Ну, дарэчы, тут сабраны ўсе гэтыя важныя падзеі. Раскажы, каго мы тут можем пазнаць, Валера? Каго бачыш? Ну, цікава, ці вось тут вы пазнаеце. Ніна Багінская? Так, Ніна Багінская. Я гуляю. Ура! А я пазнаю вось гэта, гэты Белсад. сюжэт. Гэта Белсад? Гэта Не Белсад. толькі Белсад. Не толькі Белсад, но мы-то думаем, што гэта Белсад. Больш за то я скажу, што гэты сюжэт я маю, бо калісьці набыла на Руфіны выставе. Так. І зараз збіраюся гэта падарыць Каці Андрэевай. Гэта беларусы. Выпусцілі з турмы. Гэта таксама беларусы, і гэта беларусы, і гэта. Толькі гэты уцікаюць, а гэты наганяюць. Нас шмат, але мы ёсць, так. Разглядаем далей. Ну, вось гэтая сітуацыя з... А чаму менавіта крыжык? Раскажы, Руфіна. Бо гэта не самая беларуская вышыванка. Я ведаю, самая што... беларуская. Я ведаю, О, я што памятаю гладь гэта. важная. Так, не самая, ёсць яшчэ іншыя, канешне, тэхнікі, а гэта, ну, таму што я так працую. Я працую як бы з пікселем. Гэтыя сюжэты ствараю графічна на камп'ютары, і потым гэта магчыма як вышываць, друкаваць, так што таксама магчыма рабіць анімацыі і розныя формы, і маштабы таксама. А мне подумалася, что это вот штосьці такое, ну, калі взятая вышыванка, вот этнічная, архетипы, і гэта, па сутнасці, летапіс чагосьці эпахальнага для беларусаў ввогуле. Ці можна сказаць, што это вот... Сучасных гісторый, так. І гэта адсылка такая вот да агульнанароднага такога. Ну, канешне, як бы я выходжу з традыцыйнага беларускага коду. Гэтыя барвы і гэтыя твары, калі вы пабачыце гэты коса-штварэц. Это з кветкамі, дзяўчаты, так? Так, а гэта вось дум улады. Так. Сцяге, вось гэта такая гісторыя з таксістам, як захараніў. Так. Па-першае, гэта прыгожа, а па-другое, гэта прабілася ў масавую беларускую культуру. Бо дзякуючы таму, што Руфіна папулярызуе крыжык, мы бачым яго на розных афішах, на вышыванках, бо вышыванка Зеленскага адчыніла скрынку Пандоры. Ой, не так хутка мы так не паспяваем працаваць. Нашым аператарам складана. Я ведаю, што вышыванкі з падобным узорам пачалі таксама стварацца, і гэта вельмі цудоўна. Скажы, калі ласка, не ведаю, гэта цудоўна, бо гэта нелегальна. Нелегальна? Яны табе не заплацілі? Не, з Зеленскім усё афіцыйна, але ўсё гэты арнамент потым так. Проста скаралі... Дарагія сябры, а як да цябе звярнуліся прадстаўнікі Зеленскага, дарэчы? Як гэта было? Было там нейкае беларускае лобі? Не, гэта гісторыя такая, што мы супрацавалі з украінскім брэндам «Інтпашыў», дзе мы зрабілі вось гэтую кашулю. Дарэчы, можна набыць афіцыйна толькі ў іх. Брэнд «Інтпашыў». Яшчэ зараз у розных колерах гэта прадаецца. І як атрымалася, Зеленскі быў іх кліентам доўга. Яшчэ перад прэзідэнцтвам. І вось яны з ім скантактаваліся і прапанавалі яму падарыць
кашулю, яка так само у бела-чырвоных колерах, арыгінальны варыянт. Але ж мы ведаем, што ў яго канцэпт па адзенню зараз, пакуль яшчэ ідзе вайна, таму менавіта для яго зрабілі адзіную афіцыйную вышыванку у гэтых хакі чорна-колеру. Але там беларускі сюжэт, правильно? З аўтазакам? Што там? Не, там украінскі сюжэт. Украінскі сюжэт, ага. Ну, у нас вельмі шмат перасякаецца ўвогуле. Калі вярнуцца на момант літаральна, да, я вельмі ўражаны. Дзе гэта яшчэ можна пабачыць і іншым таксама беларусам, ну, акрамя як у нас у студыі, каб там цалкам разгарнуць, дзесьці дэманструецца? Вельмі хацелася бы проста разгледзець кожную Ну, дэталь. зараз гэтая вышыўка, гэтая праца паедзе на выставу у Будапешт. Яна там будзе месяц выставленая. Беларусы, калі вы Сачыце раптам за сеткамі ў мяне. там поедете на напісана, выборы дзе. Орбана, можете завітаць і паглядзець выставу сагу Руфіны Базловай, але Руфіна, гэта твой не адзіны праект. Што з цих ты хацеў дадаць? Я вот и про Орбана сказала, я так подумал, боже, а калі там все зменится до демократии, то сможем мы сказать, что есть у повороте до демократии и белорусский свет? Абсолютно. Я думаю, заўсёды ва ўсіх пазітывах Вы трэба гэта шукаць так беларускі свет. спалучайце. Ну, а что будет? Руфіна, я Выстава з асабіста гэтым не звязаны. вельмі люблю яшчэ твой іншы праект, які называецца Framed in Belarus. Гэта праект, які ўжо афіцыйна закрыты амаль. Закрытая актыўная частка. Немагчыма далучыцца і вышываць. І калі ж скажу, што яшчэ будзе момант, калі можна. Так. Але ж я зараз хутчэй працую над ужо сабраным архіваў, працаў. Гэта больш як 683 вышыўкі ад людзей з цэлага света. Дарэчы, мама, у нас удзельнікі з 41 страны. Вось. І зараз працую над гэтым і буду рыхтаваць кніжку у наступным годзе пра праект. Вось тут у мяне у руках Степан Латыпаў, побач з табой Вітальд Ашурак. Я ў тваёй майстэрні бачыла і іншыя прапановы. Як агулам гэта ствараецца? Давай раскажам. Я ведаю, але давай раскажам нашым гледачам. Так, добра. Ну, я, па-першае, вывучаю гісторыі палітычных вязняў з адкрытых крыніц. І потым на аснове гэтай інфармацыі раблю схему для вышыўкі, па сутнасці, толькі у камп'ютары. І потым людзі з цэлага света могуць маглі зарэгістравацца ў праекце, атрымаць інструкцыі, як вышываць, што набыць, дарэчы, тую схему таксама, і потым яны вышываюць, а калі вышьюць, то дасылаюць да мяне разам з каментарамі, з фатаграфіямі працэсу. І вось гэтыя каментары, дарэчы, самыя для мяне вельмі моцныя заўсёды. Гэта атрымліваецца таксама яшчэ адзін манументальны такі летапіс якраз праз асобы, Так. праз беларусаў, палітвязняў. А вышываюць хто? Гэта беларусы пераважна ці не беларусы? І тыя. А ці адрозніваюцца каментары, вось, которые дасылаюць, каментары ад беларусаў, якія ўдзельнічаюць, і ад людзей іншых? У нечым адрозніваюцца, у нечым не. Канешне, вышыванне гэта такая медытатыўная практыка, і вельмі шмат людзей рэфлексуюць у гэты момант. Што да беларусаў, то яны часта пішуць, што яны як бы спалучаюцца з краінай, яны спалучаюцца адзін з адным, гэта дапамагае як бы спрацаваць гэтую фрустрацыю з таго, што ўжо як бы ўжо няма таго спалучэння, той энергіі. А для іншаземцаў гэта заўсёды такой момант, калі яны могуць праз гісторыю канкрэтна аднаго чалавека даведацца больш і ўвогуле пра Беларусь, пра яе культуру, пра гісторыю. Бок ты ў нас асветніца яшчэ ў гэтым праекце. І несеш у свет, на ўвесь свет імя Ну, не Беларусь? толькі. І часта людзі таксама, як беларусы, так і замежнікі пішуць, што гэта прабуджае ў іх такія актыўнасць да дзеяння, актыўнасць да дзеяння. Я ведаю, што часам сваіх абсалютна незвычайныя гісторыі звязаны з гэтым праектам. Падзяліся, можа, адной-дзвюмя, якія найбольш цябе закранулі ў тваім сэрцы. Я бачыла адну старую кашулю ў цябе ў майстэрні, я памятаю.
якая зрабіла на старая мяне кашуля, вельмі так. вялікае ўражанне. Гэта праца адной жанчыны з Нарвегіі, яна норка. Яна вышывала на кашулі свайго таты, які раней танцаваў у фальклорным гурце у Нарвегіі. І вось яна сказала, ну так, а там яшчэ гэта нарвежская вышыўка, такі строй зрабёны, вельмі прыгожы. І вось яна на ім вышыла гісторыю аднаго з палітычных вязняў. І, дарэчы, потым была выстава ў Нарвегіі, і ён і яна прыйшлі зноў пабачыць гэтую кашулю. Вось. І яшчэ вельмі такая моцная гісторыя, таксама з прародзічамі звязаная. Гэта жанчына з Канады, якая не магла прыехаць да сваёй бабулі, якая ў Беларусі, бо пандэмія, пратэсты, вайна і гэтак далей. І у яе была вышыўка ад гэтай бабулі, зрабёная для, як гэта называецца? Для подушкі? Для подушкі, так. І яна спалучыла, як бы, гэты сябе і гэтую бабулю праз гэтую вышыўку, і на гэтай падушцы яна вышыла гісторыю з аднаго з палітычных вязняў таксама. І вось для яе гэта было такім сімвалічным спалучэннем. А ці сваякі палітвязняў таксама далучаюцца да гэтай акцыі, далучыліся? Ну, ці можам гэта казаць у эфіры? Так. Так, мы не будзем называць імёны, але так. І што, і тады будзем запрашаць яшчэ раз на выставу ў Будапешце, так? Так, а дарэчы, гэты праект можна будзе пабачыць на біенале Вывецы ў Мнені, біенале Matter of Art у Празе 11 чэрвеня, 6 месяц. Дзякуй вялікі за тое, што прыйшла да нас, і будзем спадзявацца, што працягнецца далей манументальны вось такі праект, але, ну, можа, з нейкіх нагодаў больш прыемных,